Беларускім TikTok завірусілася відэа з цікавым будынкам сярод звычайных вясковых хат. Ну самі паглядзіце. TikTok з велізарнай галавой сфінкса, якая стаіць у Віцебскім раёне, паглядзелі ўжо больш за 200 000 чалавек. Але аказалася, што дом, які раптам стаў зоркай інтэрнэту, пабудавалі тут яшчэ больш за 10 гадоў таму. Дом знаходзіцца ў вёсцы Раніна пад Віцебскам, і каб яго стварыць, беларус Руслан Кушын патраціў 3 гады і задзейнічаў 2 сыноў. Хату звялі на пачатку 2010-х, але, судзячы па каментарах, яна дагэтуль шакуе беларусаў. Дарэчы, першапачаткова па праекце замест сфінкса павінен быў быць чэрап, бо аўтар матацыкліст і хацеў зрабіць нешта ў выглядзе шлема, але жонка была катэгарычна супраць, дамовіліся на сфінкс. Пішыце ў каментарах, ці хацелі бы вы жыць у такім доме, і пакідайце лайк за ідэю, куды з'ездзіць на экскурсію.